я арганізаваў яшчэ некалькі тыдняў таму, ну там лічы месяц таму ўжо, да, чацік, які называецца «Дапамога Беларусь». Чаму я вырашыў гэта зрабіць? Калі пачалася толькі такія першыя прызнакі, да, пандэміі вось гэтай на Беларусі, я пабачыў аб'яву на пад'ездзе у нейкай Юлі, гэта ў СМІ публікавалася, да, якая напісала, што вось, маўляў, я хачу дапамагаць, калі нехта ў пад'ездзе не хоча ці не можа ці баіцца хадзіць у краму са старых людзей, то я гатовая дапамагчы, ну, маякніце мне, пазваніце, і я схожу за вас. Вось. І я тады зразумеў, што зараз, хутчэй за ўсё, гэта будзе не адзінкавы такі выпадак, калі людзі будуць дапамагаць адзін аднаму, бо хто б што не казаў, хто б што там не выдумляў, але беларусы, насамрэч, у іх даволі моцны інстынкт узаемадапамогі. Беларусы рэальна не кепска самаарганізуюцца ў параўнанні з іншымі нацыямі. Не гледзячы нават на гэтую всю атамізацыю, якую нам навязваюць увесь час, не гледзячы на эту увесь час далбёжку ад улады за малейшыя, нават не палітычныя, там, гарызантальныя супольнасці, ўсё роўна беларусы здольны адзін аднаму дапамагаць. І я так уцяміў, да, пакубаторыў, падумаў, што ну хутчэй за ўсё зараз такіх выпадкаў будзе ўсё больш і больш, і трэба гэтым людзям даць нейкую пляцоўку, дзе яны маглі б бачыцца між сабой адзін з адным і дапамагаць адзін аднаму, і арганізоўвацца, і гуртавацца, і выстрайваць усё больш дасканалыя, усё больш хітрыя, складаныя вось гэтай сістэмы ўзаемадапамогі, каб гэта не адна Юля была недзе там, да, а там 3 такіх Юлі, 2 Пеці, і потым яны на раёне сарганізаваліся, арганізавалі свой чат, развозяць там прадукты і т.д. і т.п. Я так падумаў, у меня такая, ведаеце, палітычная чуйка спрацавала, што зараз гэта мусіць выстрэліць. І, блін, і так і адбылося. Я зрабіў гэты чат. Я ад пачатку ўвогуле не планаваў там асабліва ўключацца, мне думаю, все, буду мадэраваць толькі чат і ўсё. Думаю, я не буду ніякім валанцёрствам займацца, няхай людзі там, як бы я стварыў, да, няхай там арганізуюцца. Але потым мяне затрымалі мусара. І многія расцэнілі гэта як тое, што я быў затрыманы з-за гэтага чаціку. І это дадало чаціку такой раскруткі. На сёння там ужо больш за 1000 чалавек. Я зразумеў, што ўсё ж такі прыйдзецца патроху ў гэта ўключацца, бо, па-першае, мадэрацыя вельмі шмат часу займае. Па-другое, з гэтага выраслі новыя праекты. Самы важны — гэта мапа ўзаемадапамогі. Гэта вось рэспект людзям, якія там прысутнічаюць. Гэта Юрый і Зміцер, да, якія змаглі зрабіць гэтую мапу, і яна зараз стала, ну, проста найлепшым, я лічу, плодам. Там зараз пад 30 адрасоў на гэтай мапе, людзей, якія гатовыя аказаць дапамогу, і каля 20, якія запыталі гэту дапамогу. Яны ўсе праз Google форму наносяцца на мапу даволі такі аператыўна. І таксама там людзі ловяцца, пішуць, каму нешта патрэбна, каб не наносіцца, напрыклад, на мапу, яны пішуць прямо ў чацік, і ім прыходзіць дапамога, адразу прылетае. Ці не адразу, ці троху пазней. Вось. Дзеляцца карыснай інфармацыяй, парадамі. Канешне, прыходзіцца мадэраваць, там чысціць всялякую канспіралогію, паніку, оф-топік там і гэтак далей. Але ўсё ж такі вельмі класна, што там адбываецца. І чаму я лічу, што вось гэты праект, да, і ў прынцыпу нізавыя валанцёрскія рухі, яны з'яўляюцца рэччу палітычнай, і чаму яны важныя для нас, для анархістаў і для прыхільнікаў пераменаў. У Беларусі, глядзіце, што адбылося. Адбыўся ў пэўнай ступені параліч дзяржаўных структураў. Яны не змаглі прадаставіць нармальную інфармацыю грамадзянам па палітычных прычынах, яны не змаглі забяспечыць медыкаў неабходным абсталяваннем падчас гэтай пандэміі і ўсяго астатняга. І яны не змаглі наладзіць як след абмежавальныя меры. Людзям прыходзіцца самім не весці дзяцей у школу, сядзець старацца дома, пераходзіць па магчымасці на ўдалёнцы. То бок дзяржава паказала сваю асаблівасць у сферы нездольнасці дапамагаць слабым, у сацыяльна неабароненым, і дапамагаць медыкам. Дзяржава паказала сваю поўную нерастаропнасць, несастаятельнасць і залежнасць ад некампетэнтнасці аднаго чалавека. То бок, ну вот вся гэта здаровая сістэма, да, яна не можа быць належным чынам запушчана. Чаму? Таму што у нас адзін чалавек, ён, ну, недалёкі, прямо скажам, да, ён не чытае тэлеграм, ён не чытае справаздачы ў Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, ён косны, так бы скажам, да. І з-за гэтага пакутуем мы ўсе, 9 мільёнаў насельніцтва Беларусі. А найперш пакутуюць медыкі. Бо якая можа быць экстранная
мобілізацыя дзяржаўнага апарата, калі там наверху сядзіць Лукашенко і кажа, ну это все псіхоз, ну лічыцеся там трактарам, гарэлкай і так далей. Якое можа быць масавае, якаснае інфармаванне насельніцтва, перш за ўсё неабароненых груп, да? Калі з тэлевізора ён кажа, задае вось такую вось дэмабілізацыйную рыторыку, задае такі тон, што это все фігня, козачкі, хадзіце в парк, пагуляйце, трактары і так далей. Ну, разумееце, і тут яны паказалі полную сваю нездольнасць штосьці рабіць, а яшчэ і бюракратызм, таму што вельмі часта вось зараз у чацік пішуць, што людзі хочуць дапамагчы, а на лекараў ціснуць, каб яны не прымалі дапамогу. Уяўляеце сабе? Ну, як бы тут у меня уже пытанне да самих лекараў, да, што калі табе прыносяць маскі, а ён кажа, ой, нет, я не буду, меня начальство наругает. Ну, прабачце, мне такого чалавека не шкада, да, калі ты до такой ступені раб, што тебе словы начальства важнейшее за уласное здоровье, ну тут уже, как говорится, тут вот это наши полномочия все, да, тут уже ты ничего не можешь зрабіць, ты не можешь яго прымусіць быць не рабом, ты не можешь яго прымусіць клапаціцца об уласным здоровье, да, потому что, ну, любой здоровый человек сказал бы, начальник, да пошел ты нахер, я хочу быть здоровый, я хочу никого не заразить, я возьму гэтыя пельчатки, возьму гэтыя маски и буду их працаваць. Хочешь, звольняй. Ну, тым больш відавочна, што ніхто нікога не звольніць. Зараз, наадварот, недахоп персоналу, да? Вот, ну, это ладно. Ну, былі, то бок, такі бюракратызм, што трэба ж яшчэ правесці гэтую дапамогу належным чынам праз все эти юрыдычныя правалочкі, там, аформіць, праз гэтыя накладныя, зарэгістраваць і ўсё такое. Такім чынам, это я да чаго прывожу, што это адбыўся у пэўнай ступені параліч дзяржавы. Вось наша такая крутая, супер там, якобы моцная дзяржава, да, якая у кожнай дырке затычка, да, якая суне там свой лыч паўсюдна, яна аказалася у сітуацыі рэальна экстрэмальнай, і яна просто, прабачце, абасралася. Яна паказала сваю недзеяздольнасць. Аднак свята места пуста не бывае. Калі людзям патрэбная дапамога, калі ёсць запыт на нейкія рэальныя актыўныя дзеянні па ратаванню жыццяў, тут выходзіць на арэну самаарганізацыя. Тут паўстаюць нізавыя структуры, якія нікога не пытаюцца, можна нам, а пожалуйста, а вот можна мы тут арганізуемся, расклеім улёткі, а можна мы прынесем маскі, яны просто бяруць і робяць. Арганізуюцца самі, не чакаюць ніякіх загадаў. І гэта вельмі класна, і гэта вельмі важна, бо толькі на грунце вось такога вось, как бы Крапоткін сказал, пачына, да, толькі на грунце вось такое вось імпульса народнага можа быць пабудаванае самакіраванае грамадства. І толькі на грунце вось такіх вось імпульсаў адбываюцца рэальна сапраўдныя сацыяльныя рэвалюцыі, якія дазваляюць не толькі скінуць, я зараз кажу не пра рандомны бунт, што взялі, скінулі там нейкага дыктатара, на наступны дзень наступны дыктатар прыйшоў, да, замест яго, а рэальна сацыяльныя рэвалюцыі, якія змяняюць адносіны ўнутры грамадства. Вось, і таму гэта вельмі класна, што ў Беларусі такое адбылося. І я рэальна бачу, што вось зараз такі гістарычны адрэзак, калі гэтая грамадзянская супольнасць она можа праявіць себя напоўніцу і рэальна змяняць Беларусь. Зараз я пералічу, чым менавіта чым самаарганізацыя паспрыяе пераменам і чаму яна з'яўляецца рэальна фактарам палітыкі. Па-першае, самаарганізуючыся вось так вот знізу, без загадаў, без іерархіі, па ўласнай ініцыятыве, мы павышаем давер адзін да аднаго. То бок, глядзіце, вось наша мапа, да? На мапе указаныя тэлефоны людзей, да? Людзі на мапе указаныя зборы грошаў. Даволі шмат такіх асабістых дадзенаў. Аднак я яшчэ не атрымаў ніводнага сведчання таго, каб хтосьці гэтымі асабістымі дадзенымі злоўжываў, как кагосьці ашукалі, ці там кінулі на грошы. І заўважце, у любым валанцёрскім руху, так, такое часам здараецца, там фейкавыя зборы грошаў і так далее, але яны рэальна складаюць статыстычную проста пагрешнасць. Большасць людзей рэальна дапамагаюць друг другу шчыра і не падманваюць адзін аднаго. Абсалютная большасць. То бок тут абсалютна рушыцца вось гэты міф пра ізначальна злого чалавека, што вот людзі все ізначальна злыя, і каб стрымаць іхнія злобныя інстынкты і жаданне пажраць адзін аднаго, патрэбная дзяржава. Вось хай будзе адна сіла, адзін большой дядзя з дубінкай, но он будзе караць усіх, каб все трымалі сябе ў норме. І зараз мы бачым, што вось няма ніякага дядзі з дубінкай. Хочаш, можна злоўжываць, да? Хочаш, можна там, не ведаю, ашукваць кагосьці. Аднак гэта ніхто не робіць. Амаль што. Таксама мы кааперуемся з
незнаёмымі людзьмі, якіх мы бачым упершыню жыцці, а можа нават і не бачым, а толькі чытаем іх у тэлеграме, да? І мы з імі кааперуемся, мы ад пачатку даем ім пэўны давер. І гэта таксама вось выбудова гэтага даверу між грамадзянамі, гэта рэч, якая супер важная для любых пераменаў, асабліва радыкальных у грамадстве, асабліва пераменаў у лепшы бок. Потым мы пераадольваем атамізацыю, то бок мы вырываемся з гэтага вось пухіра, да, у якім мы жывем, які нас памясціла дзяржава і спажывецкае грамадства, і пачынаем кантактаваць адзін з адным. І тут парадаксальна, што хаця сама сітуацыя, да, то бок эпідэмія, яна вымагае ад нас ізаляцыі і не кантактаў з навакольнымі, каб не заразіцца. Усё роўна мы гэта пераадольваем праз самаарганізацыю і ўсё роўна выходзім на пабудову нейкіх структур. Часам віртуальных, часам мы нават не бачым адзін аднаго. Вось я, напрыклад, да, вось гэтай працы удзельнічаю на 99% віртуальна. Ну вось сёння толькі маскі занёс на Food Not Bombs, да, і ўсё. А так у астатнім я толькі каардыную людзей, там дапамагаем звязваць між сабой, піяру нашу карту ўзаемадапамогі, выконваю такія чисто тэхнічная праца, то бок я, в отличие там, ад Стрыжака, там, ад Дарашкевіча, я не езжу по медикам, не приношу ім скрыні, да? Я выконую іншую кшталту працу. Аднак усё роўна я вось в такім вось юнайце з вялізнай колькасцю іншых людзей. Ось. Мы пераадольваем атамізацыю. Па-трэцяе, мы ствараем структуры, якія могуць перажыць пандэмію і прыгадзіцца ў будучыні для любых іншых цэлей, для любой іншай самаарганізацыі. Перш за ўсё, канешне, адстойванне сваіх правоў. Глядзіце, зараз ужо стварыліся чаты у тэлеграме па гарадах, то бок людзі знаёмяцца, яны пачынаюць знаёміцца і рабіць штосьці разам, а гэта ўжо вельмі небяспечна для аўтарытарнага рэжыму, бо ён грунтуецца на атамізацыі і недаверы людзей. Каб мы думалі, што ось мы там адзін аднаго, зараз я там пайду, скажу нешта ці зраблю, а мяне іншы не падтрымае, а яшчэ пойдзе ў міліцыю здасць і так далей. А тут мы выбудоўваем структуры, якія, дай Бог, я бы вельмі гэта хацеў, яны перажывуць гэтую пандэмію і могуць потым выстраліць, прынамсі, пэўная іх частка падчас нейкіх іншых падзей. Людзі, ось, я крытыкую Ціхановскага, да, вельмі часта, і не скажу, што я яму вельмі давяраю, але вось ён замуціў вельмі класную штуку, гэта вось гэтыя зборы па гарадах. Людзі проста збіраюцца нешта абмяркоўваць. Яны не ходзяць нікуды, не міцінгуюць, нічога, яны проста збіраюцца, знаёмяцца між сабой, завязваюцца гэтыя гарызантальныя сувязі, з якіх потым і вырастаюць рэвалюцыйныя суполкі. Я ўжо казаў, паглядзіце, каму цікава, у мяне відэа на канале называецца «Як працуюць спецслужбы». Вось я аб гэтым казаў, што вельмі важны складнік рэвалюцыі – гэта давер між людзьмі. Гэта вось іхняя супольная дзейнасць, любая, не абавязкова палітычная. Вось глядзіце, у Егіпце, ў Украіне футбольныя фанаты выступілі адзіным фронтам на баку рэвалюцыі. І Турцыі тое ж самае была падчас пратэстаў у парку Гезе ў 2014 годзе. Хаця яны ўвогуле не палітычная сфера. Да, ну, это не палітычныя суполкі, да? Аднак яны выступілі адзіным фронтам на баку рэвалюцыі, таму што гэта суполкі людзей, якія адзін аднаго ведаюць і аб'яднаныя агульнай супольнай практыкай. Тое ж самае будзе і тут. Я вельмі спадзяюся, што людзі, якія раней былі ўключаныя ў валанцёрскі рух, яны неяк спрычыняцца ў далейшым да пераменаў. Не абавязкова там на барыкадах там коктейлі Молатава адзін аднаго падаваць, да? Нават не аб гэтым кажу. Хаця б нават проста зборы грошаў нейкія, хаця б праца ў медыях нейкая, да? Хаця б падтрымаць родных зняволеных, да? Калі там у кагосьці хтосьці на сутках сидзець, прыйсці там да ягонай, гэта ж знаёмства завязаныя ўжо, да? Прыйсці там да ягонай маці ці там жонкі, падтрымаць прадуктамі ці грашыма. Вось з гэтых вось мікрасувязяў, мікракрокаў узаемадапамогі і будуюцца вялізныя паўстанні. І яшчэ адзін момант, чаму вельмі важна, таму што людзі пачынаюць разумець свае сілы. Яны пачынаюць верыць у сябе і ў тое, што яны робяць. Яшчэ, як я ўжо казаў, для аўтарытарызма вельмі важна, каб мы не верылі ў свае сілы і бачылі сябе толькі такой песчынкай перад агромнай усемагутнай машынай дзяржавы. А тут мы бачым, што, прабачце, мы можам тое, чаго дзяржава не можа. І гэта людзей вельмі натхняе. І вось гэтага натхнення яго якраз вельмі не хапае беларусам. І я спадзяюся, што зараз яго трохи прыбудзе, што людзі проста аглянуцца і паглядзяць: вау, вось мы ўсё гэта зрабілі мы, афігець. Пакуль дзяржава там кавыряла ў носе, там казала пра трактары, не ведаю, там яшчэ нейкую херню неслі. Мы реально рабілі. І вось менавіта для гэтага я раблю ў межах вось этого проекта «Дапамога Беларусь», я раблю
штотыднёвыя справаздачы, да, хаця гэта вельмі марудная праца, вельмі такая нудная, да, але я реально раблю подборки штотыдзень, каб людзі просто бачылі вось гэтыя лічбы здаровыя, там эти десяткі тысяч масак, десяткі тысяч там еўра, там сотні там улётак па розных гарадах па ўсёй краіне расклееных і так далее. І каб людзі бачылі, што гэта не просто Вася, Петя і Юля зрабілі недзе, а это реально ўжо рух, і каб людзі разумелі, што я трошку, ты трошку, а разам мы моц. Вось, ну і такім чынам я падвожу да таго, што я думаю, ўжо робіцца відавочна, чаму нават не палітычныя валанцёрскія рухі, вось гэты наш рух, это реально ён мае палітычную падаплёку, палітычны эфект. І я не буду хаваць, што для мяне гэта, напэўна, ў першую чаргу палітычны праект. Не ў тым плане, што ось я хачу праз яго там захапіць уладу. І не ў тым плане, што я там хачу, не ведаю, разлічваю, як, ну я ж не дурачок, да, што вось зараз з гэтага руха вырасце рэвалюцыйны рух у Беларусі, вось літаральна на заўтрашні дзень. Не, канешне. Але я ўжо рады, ўжо задаволены хаця б таму факту, што беларусы пачынаюць нешта рабіць разам. І людзі, якія раней не былі ангажаваны ўвогуле ні ў што, пачынаюць хоць нешта рабіць. І гэта класна. Я гэтаму вельмі рады. І таму вось гэта дапамога Беларусь, валанцёрства ва ўмовах аўтарытарнай дзяржавы, гэта ўсё палітычная дзейнасць. Палітычная – гэта значыць тая, якая мае адносіны да ўлады. І тут мы рэальна замяшчаем сабой уладны апарат дзяржавы ў нейкай невялічкай сферы. Паказваем тым самым, што ўсё мы можам, што захочам. І замяніць і я вельмі спадзяюся, што калісьці ў людзей дойдзе, яны даспеюць і да такой ступені, што зразумеюць, што мы можам, калі мы ў гэтым змаглі дзяржаву замяніць, значыцца мы ў іншым таксама яе можам замяніць. У іншым, адным, трэцім, пятым, так можам і ва ўсім яе можам замяніць, калі захочам.